Лукашенко раздае медалі і вучыць жыць. КДБ хваліцца арыштамі, а чыноўнікам дазволілі не вяртаць еўрапейскія грошы. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 12 верасня. Лукашенко сёння раздаваў узнагароды сваім паплечнікам. Там ён павучыў прысутных, як трэба жыць. Жить надо так, чтобы вообще-то стыдно не было потом и тебе, и тем, кто за нами придет. Але загаварыў Лукашенко і пра вайну, прычым паабяцаў, цытата: «Вайны ў нас ніколі не будзе. Войны разгортваюцца і з'яўляецца там, дзе людзі перастаюць працаваць, шукаюць сабе дзікую страшную працу, забіваючы адзін аднаго». Канец цытаты. Гучная заява КДБ. Спецслужбы хваляцца, што арыштавалі 6 чалавек. Іх вінавацяць у працы на Украіну і спробах падарваць цягнікі з ваеннай тэхнікай. 5 затрыманых беларусы і 1 украінец. Фільм пра гэта учора ўвечары паказалі аж па ўсіх дзяржаўных беларускіх тэлеканалах. Калі коратка, то версія КДБ і прапаганды такая. Нібыта украінскія спецслужбы стварылі ў Беларусі сетку пасачэнні за ваеннымі аб'ектамі, а украінец Вячаслаў Бародзій ствараў тайнікі са зброяй у прымежных раёнах. У сюжэце БТ Бародзія называюць агентам украінскай разведкі. Ён быў затрыманы 1 верасня на тэрыторыі Беларусі каля мяжы Жытомірскай вобласці Украіны. Прычым Бародзій нібыта меў пры сабе пісталет. Яшчэ 3 затрыманых гэта 2 беларусаў з Гродна і ураджэнец Украіны, які жыў у Беларусі з 13-го года. Іх нібыта завербавала СБУ. Спачатку далі заданне збіраць інфармацыю, а пасля ўзарваць чыгунку. Гэтых 3 затрымалі 4 верасня і падобна, што пад Талачыном, бо незалежныя каналы паведамлялі, што менавіта 4 верасня на чыгунцы адбываліся нейкія засакрэчаныя падзеі і было чуваць нават стрэлы. Цяпер усіх 3 вінавацяць у падрыхтоўцы да тэракта, шпіянажы і здрадзе дзяржаве. Астатнія 2 таксама беларусы. За адным з іх, Паўлам Вабішчэвічам, спецслужбы сачылі аж 2 месяцы. Нехта заўважыў, што мужчына фатаграфуе на Аршанскім вакзале цягнікі і паведаміў пра гэта ў КДБ. Яму таксама ставяць у віну працу на СБУ і спробу падарваць чыгуначныя шляхі, а разам з Вабішчэвічам затрымалі яго калегу, які вазіў Паўла на машыне. Калега збіты на горкі яблык і незразумела, ці ведаў ён пра планы Паўла, калі яны ўвогуле былі праўдай. Але ж цяпер абодва мужчыны ў СІЗА КДБ. Абвінавачванні ў іх таксама аднолькавыя: падрыхтоўка да тэракта і здрада дзяржаве. На аснове агучанага ў дзяржаўных медыа пакуль цяжка зрабіць адназначныя вывады адносна сувязі са спецслужбамі Украіны. Але адзначым, цяжка сказаць, ці затрыманыя сапраўды дапамагалі украінцам у барацьбе супраць расійскай агрэсіі. Не выключана, што яны сталі ахвярамі аператыўнай гульні спецслужбаў, накіраванай на распрацоўку тых, хто гатовы дапамагаць Украіне. У фільмах гаворыцца, што затрыманыя кантактавалі з ананімнымі асобамі ў месенджерах. З кім канкрэтна, невядома. Таму нельга выключаць, што ўсё гэта было спланаванай правакацыяй спецслужбаў. Пакуль Лукашенко і прапаганда палохаюць беларусаў, беларусы з іх смяюцца. Штучны інтэлект і нейрасеткі дайшлі да таго, што стала магчыма прымусіць чалавека гаварыць на чужой мове уласным голасам. Загружаеш відэа, а нейрасетка сама перакладае тэкст і агучвае яго голасам чалавека. Вось, напрыклад, Лукашенко выдае знакаміты тэкст пра чай з малінавым варэннем. Let's have some fresh tea. With raspberry jam, so as not to catch a cold. Tea. Let them try my favorite tea. I drink tea with raspberry jam. I don't understand these teas because, well, you probably need to drink tea as it is. There, Taitu. I'm not very good, but my rural past. Rural. There. If you are from the village, probably also know that with raspberry. А вось азаронак палохае людзей, але ўжо на англійскай мове. Perverts, killers, pedophiles, liars, psychopaths, sodomites, terrorists, humanity's mold, sewer, lowest form of life, demons. Іх барацьба. Змаганне з Захадам у Беларусі прымае ўжо зусім камічныя формы. Цяпер гомельскі мясакамбінат долучыўся да барацьбы і перайменаваў сасіскі сваёй вытворчасці. Былі кракаўскія, а сталі крамлёўскія. Праўда, сасісачны патрыятызм даў збой, бо ў продажы засталася іншая марка пад замежнай назвай. Франкфуртскія непарадак.
Новы указ Лукашэнкі. Ён дазволіў беларускім арганізацыям не вяртаць грошы еўрапейцам. Да вайны Беларусь і краіны ЕС рэалізоўвалі сумесныя праграмы трансгранічнага супрацоўніцтва. Частку грошай на іх выдзяляла Еўропа. Каб вы разумелі, як дапамагаў Беларусі так нелюбімы Лукашэнкам захад. 16-го года штогадовая дапамога ЕС для Беларусі складала 28-30 мільёнаў еўра. Частка гэтых грошай ішла на ўладкаванне дзяржаўнай мяжы, мадэрнізацыю памежнай і мытнай інфраструктуры. Калі пачалася вайна, Беларусь з гэтай праграмы выключылі, але ж на беларускіх рахунках засталося каля 600 тысяч еўра ад ЕС, выдзеленых раней на розныя праекты. Цяпер жа указ Лукашэнкі дазваляе гэтыя грошы не вяртаць, а перадаць беларускім дзяржаўным арганізацыям. А да Пуціна ўсё ж прыехаў Кім Чен Ын. Кіраўнік Паўночнай Карэі дабраўся на бронецягніку. Цяпер у яго ў планах сустрэча з Пуціным. Чакаецца, што будуць гаварыць пра абмен. КНДР будзе адпраўляць у Расію зброю, а Расія ў Карэю адправіць харчаванне і энергарэсурсы. І яшчэ адна навіна з Расіі. Пасажырскі самалёт здзейсніў аварыйную пасадку проста на полі ў Новасібірскай вобласці. На борце было больш за 160 чалавек. На шчасце, ніхто не пацярпеў, але цікава тут вось што. Гэты самалёт уральскіх авіяліній Расія мусіла вярнуць па лізінгу ірландскай кампаніі, але не вярнула, як адказ на уведзеныя пасля пачатку вайны санкцыі. І цяпер самалёт сутыкнуўся з тэхнічнымі праблемамі. Папярэдне перастала працаваць гідраўлічная сістэма, якая адказвае за шасі. Пашкадаваў коціка і ледзь не загінуў. Нечаканая аварыя адбылася ў Мінску. Кіроўца заўважыў на дарозе ката і спрабаваў яго аб'ехаць, не скінуўшы пры гэтым хуткасць. У выніку машына вылецела з дарогі і ўрэзалася ў прыпынак. На шчасце, там нікога не было. Кіроўца таксама не пацярпеў, але яго аўто і той прыпынак цяпер выглядаюць вось так. Пра лёс коціка не паведамляецца, але спадзяемся, ён таксама ў парадку. Попыт на нерухомасць у Беларусі працягвае расці. У жніўні ў Мінску прадалі кватэру за 580 тысяч даляраў. Гэта рэкорд месяца. Давайце на яе паглядзім. Знаходзіцца жыллё ў самым цэнтры Мінска, побач з Нямігай у так званым доме Чыжа. Жылая плошча кватэры 211 метраў. Гэта 12-ы паверх і панарамныя вокны з відам на горад і раку. Мэбля і іншыя прадметы інтэр'ера італьянскія. Маецца гіганцкая сталовая, 3 спальні, 3 санвузлы і 2 гардыробных пакоі. Калі вы збіраецеся ў грыбы, то не забывайцеся, што цяпер у беларускіх лясах можна сустрэць яшчэ і мядзведзяў. Аднаго з іх знялі на відэа ў Налібоцкай пушчы ў раёне Вілейкі, а проста ў лесе Глыбоцкага раёна заўважылі 3 маленькіх медведзянятак. Гэта яшчэ больш небяспечна, бо недзе побач можа быць іх маці. На шчасце, аўтары гэтага роліка з ёй не ўбачыліся. Які самы загадкавы горад у Беларусі? Падобна, што гэта Бабруйск. Мясцовыя тыктокеры сабралі ў адзін ролік некалькі відэа з бабруйскіх вуліц. І атрымалася жуткавата. У Варшаве выставілі унікальную карціну Алеся Пушкіна. Мастак пісаў яе на працягу 25 гадоў, па адным дні ў год, кожнае 25 сакавіка ў дзень волі. У добрыя гады ён пісаў светлымі фарбамі, а ў сумныя цёмнымі. А скончыць твор Пушкін планаваў ужо ў Новай Беларусі, але ж сёлета мастак пайшоў жыцця, пакуль адбываў тэрмін у калоніі. Там у мастака адкрылася язва, але яго прывезлі ў бальніцу надта позна. Выратаваць Пушкіна дактары ўжо не змаглі. Яго вышэй згаданую працу можна ўбачыць у Варшаўскім цэнтры сучаснага мастацтва. Каго кормяць у школьнай сталовай? Само сабой вучняў, але часам і не толькі. Прынамсі ў Барысаве. Мясцовыя выкладаюць у садсеткі фота са школы нумар 20. Бачна, што ў кампоце і на талерцы тараканы-прусакі. Аказваецца, што насякомыя, якія даўно зніклі з большасці дамоў, вырашылі застацца ў бабруйскіх школах, бо ў каментарыях да фота гараджане запэўніваюць, што гэта далёка не адзіная барысаўская школа, дзе існуе такая праблема. Чакай, як гэтыя здымкі пракаментуюць чыноўнікі ад адукацыі.
Ну і наша любимая рубрика без каментароў. У Полацкім раёне праходзяць вайсковыя зборы апалчэнцаў. Выглядае гэта вось так. На данных учебных сборах мы получили задачу о формировании народного ополчения на базе одного из сельских исполнительных комитетов. Сформировали данное народное ополчение совместно с председателем сельсовета, провели с ними учебные занятия, выдали и закрепили оружие и приступили к выполнению учебно-боевых задач, передав их сотрудникам милиции. Охрану общественного порядка на территории. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.